Сёння у нас з'явілася выдатная магчымасць сабрацца разам на імпрэзе, прымеркаванай да 115годдзя з дня нараджэння Яна Скрыгана, якая праходзіць у межах праекта «На хвалі часу ў плыні жыцця» да 100годдзя ўтварэння літаратурнага аб'яднання «Маладняк». Сумесная праца, так званы праект чатырох, плённа і натхнённа рэалізуецца Нацыянальнай бібліятэкай Беларусі, Дзяржаўным музеем гісторыі беларускай літаратуры, выдавецкім домам «Звязда» і Беларускім дзяржаўным архівам музеем літаратуры і мастацтва. Як жа мала трэба мець вялікаму пісьменніку, каб да яго ўсе гарнуліся. Толькі сябе. І як многа, каб у ім кожны бачыў таксама сябе. Адна з філасофскіх цытат выбітнага беларускага пісьменніка, навеліста, паэта, нарысіста, крытыка Янкі Скрыгана. Сёння мы прагадаем лёс і творчасць гэтага чалавека і яго значны унёсак у культуру нашай краіны. Дарагія сябры, у гэтых некалькі незвычайных умовах мы сустракаемся, працягваем культурнае жыццё, якое змушае нас трошкі па-новаму, іначай успрымаць, здавалася б, традыцыйныя з'явы. Літаратурны вечар, літаратурная сустрэча, літаратурнае мерапрыемства. У новых формах, у новым часе яно трансфармуецца. Трансфармуемся і мы, мяняемся. Мы змянілі у значнай меры фармат сваёй працы ўжо нават некалькі гадоў назад. Калі мы кажам пра гэтую ініцыятыву, праект прысвечаны літаратурнаму аб'яднанню «Маладняк», першаму прафесійнаму літаратурнаму аб'яднанню на беларускай зямлі, то мы ўжо тады фактычна, як прадчувалі, шукалі новы фармат, новы сцэнарый, па которым можна было б дагрукацца да сэрцаў і душ сучасных жыхароў нашай зямлі, беларусаў. І вы ведаеце, я шчаслівы, што якраз у нас атрымалася намаганні розных інстытуцый і ініцыятыў аб'яднаць разам. Я шчаслівы, што мы дадумаліся да гэтай ініцыятывы загадзя. Юбілей «Маладняка» мы будзем святкаваць толькі ў 2023 годзе, а ў 2018 быў запачаткаваны вось гэты праект. І фактычна здавалася б 6 год, ці не зарана, як многія нам сказалі, зусім не. Але значна больш важна нават не тое, што мы загадзя пачалі падрыхтоўку да юбілею, але тое, што супольнымі намаганнямі розных інстытуцый мы аб'ядноўваем фарматы і формы працы. Мы аб'ядноўваем самыя розныя ініцыятывы. І бачыце, вось ужо па тых асобах, звязаных з маладняком, чые юбілеі ўжо былі адзначаны і каму былі прысвечаныя мерапрыемствы, атрымалася супольнымі такімі сіламі, аб'яднаўшыся, правесці і цудоўныя выставы на розных пляцоўках і у нас у бібліятэцы, і у музеі гісторыі беларускай літаратуры, і ў архіве музея літаратуры і мастацтва. Былі зладжаныя круглыя сталы і канферэнцыі, на которых новыя матэрыялы былі ўпершыню агучаныя і прадстаўленыя шырокай аўдыторыі. Былі зладжаныя творчыя вечарыны і творчыя праекты. Былі таксама выдавецкія ініцыятывы і часопіс «Маладосць». Тут, бясспрэчна, нас дзівіць ледзь не кожны месяц, кожны нумар новымі публікацыямі ў межах гэтага праекту ўжо вось не першы год. Дай Бог, яшчэ шмат наперадзе сіл для гэтай працы. Вельмі важна і тое, што мы сёння спрабуем знайсці і новыя сучасныя формы падачы традыцыйнага матэрыялу. Для мяне асабіста, вось і для многіх маіх калег у Нацыянальнай бібліятэцы важным стаў менавіта інтэрнэт-праект, праект на базе нашага партала бібліятэчнага, які па-новаму дазваляе прадставіць спадчыну класікаў, спадчыну вядомых беларускіх пісьменнікаў, паказаць іх творы, іх першыя публікацыі, пражыццёвыя публікацыі, паказаць архіўныя дакументы, которые нярэдка раней зусім не публікаваліся, часам з фондаў нашай бібліятэкі, архіваў, музеяў, але і з асабістых збораў,
показаць фотадакументы, паказаць часам аўдыяльныя і візуальныя матэрыялы, паказаць звесткі, ну, скажем, наратыўнага характару, апісанні, успаміны, ліставанне, паказаць самы розны матэрыял, сабраўшы яго разам і зрабіўшы даступным незалежна ад ні тыражу, ні месцазнаходжання карыстальнікаў, як сёння кажуць, зрабіўшы гэта ўсё даступным і захаваным. Я ўпэўнены, што вось у такім фармаце нам трэба працаваць. Сёння новае мерапрыемства, яркае мерапрыемства, прысвечанае аднаму з класікаў, на той час ці не аднаму з самых маладых членаў літаратурнага аб'яднання «Маладняк». Яму яшчэ не было і 20, калі літаратурнае аб'яднанне узнікла. І ён пражыў, у адрозненні ад многіх сваіх паплечнікаў, вельмі доўгае жыццё. Я вельмі рады, што да нашай імпрэзы далучылася Ганна Івановна, дачка пісьменніка, далучыліся сябры сям'і і сябры самога літаратара. І мы не толькі згадаем яго імя і яго творы, але і здолеем паглядзець наперад. У нас яшчэ шмат планаў, у нас яшчэ шмат спадзяванняў на тое, што да наступных юбілеяў мы зладзім цэлы шэраг новых ініцыятыў. Ужо сёння працуюць многія з іх. Магу згадаць наш творчы конкурс у «Беларусь моя шыпшына», который ўжо сёння набывае міжнародны фармат, да которага далучаюцца ўжо сотні, уже не адна і не дзве, сотні удзельнікаў з сваімі праектамі, працамі. Я упэўнены, што вось гэты інтарэс у моладзі, который мы сёння пачынаем адчуваць, ён варты таго, каб яго падтрымліваць. Я нічога не хачу сёння казаць больш. Дзякуй вялікі за вашу увагу. Я упэўнены, што мы сёння якраз здолеем аддаць і даніну павагі Яну Скрыгану і трошкі паглядзець наперад, чым ёсць для нас сёння іх спадчына, іх жыццё, іх дзеі. Дзякуй. Вялікую чарадзейную сілу мае слова. Сапраўды варта быць пісьменнікам, каб любіць яго і адчуваць. Слова любіць, каб над ім падумалі, тады ў яго будзе больш упэўненасці. Слова любіць, каб яго шанавалі. Слова любіць, каб з ім раіліся, тады яно будзе служыць мове праўдзіва. Слова любіць, каб яму верылі. Слова любіць, каб яго гаварылі, тады яно само пакажа на сваё месца. А мы прадстаўляем слова загадчыку інфармацыйна-аналітычнага аддзела Нацыянальнай бібліятэкі Тацяне Анатольевне Лаўры. Калі ласка. Добрый день, шановные гости сегодняшнего литературного вечера. Сегодня мы вам хотим представить новый виртуальный раздел, присвеченный 115-годию Яна Скрыгана, выбітнага беларускага паэта, празаіка, нарысіста, крытыка. Реализуется виртуальный проект у межах проекта на хвалі часу ў плыні жыцця. Ужо сёння гаварылі пра гэты проект шмат, але мне хацелася б трошки звярнуцца да гісторыі, калі пачыналася реалізацыя гэтага проекта. А пачалося ўсё ў сакавіку 2019 года на пляцоўцы Дзяржаўнага музея гісторыі беларускай літаратуры, калі быў падпісаны дагавор паміж 4 арганізацыямі. Менавіта тады гэты праект і стаў называцца праектам 4. Сюды, як ужо казалі, увайшлі арганізацыі разам з Нацыянальнай бібліятэкай. Гэта Беларускі дзяржаўны архіў-музей гісторыі і літаратуры, Дзяржаўны музей гісторыі беларускай літаратуры і выдавецкі дом «Звязда», у прыватнасці часопіс «Маладосці», прадстаўнікі якога сёння таксама прысутнічаюць у зале. Кожная арганізацыя, якая далучылася да стварэння віртуальнага праекта, які знаходзіцца на партале Нацыянальнай бібліятэкі, даступен на рускай, на беларускай мове, далучае свае дакументы. Для Нацыянальнай бібліятэкі гэта прадастаўленне поўных тэкстаў, часопісаў, альманахаў літаратурнага аб'яднання «Маладняк», кніг сяброў літаратурнага аб'яднання. А таксама мы далучаем дакументы ўжо з фонду нашых партнёраў. Гэта
фотаздымкі, копіі і сканы дакументаў, ліставання, ну як ужо папярэдні выступоўца казаў. На піку свайго развіцця літаратурнае аб'яднанне складала да 500 чалавек, да 500 сяброў. Чаму мы звярнуліся менавіта да гэтай тэмы? Сюды ўваходзілі такія выбітныя пісьменнікі, як Міхась Ланькоў, Пятрусь Броўка, Кандрат Крапіва, Кузьма Чорны. І мы пачалі ствараць віртуальны праект, адзначаючы юбілеі найбольш вядомых пісьменнікаў літаратурнага аб'яднання. На сайце Нацыянальнай бібліятэкі ў межах праекта ўжо прадстаўлены раздзелы, прысвечаныя юбілеям Валерыя Маракова, Адама Бабарэкі, Уладзіміра Дубоўкі, Кузьмы Чорнага, Уладзіміра Хадыкі. Сёння мы прадстаўляем раздзел, прысвечаны 115-годдзю Яна Скрыгана. А вось так выглядае афіша нашага віртуальнага раздзела. Па традыцыі мы пачалі раздзел наш з жыцця і творчасці пісьменніка, у якім вы можаце пазнаёміцца з найбольш вядомымі фактамі. То есть, канешне, гэта не такое навуковае даследаванне. Пазнаёміцца з тым, які ўклад зрабіў пісьменнік у літаратурны працэс Беларусі. Так, напрыклад, ён прыняў уклад у стварэнні 12-томніка беларускай савецкай энцыклапедыі і за гэта атрымаў дзяржаўную прэмію Рэспублікі Беларусі. Вельмі цікавыя факты даведваешся, калі гаворыш са спадчыннікамі Яна Скрыгана. Так, вось такі цікавы факт, напрыклад, я даведалася аб тым, што калі, гэта расказала Галіна Івановна Скрыган, калі пісьменнік павінен быў падлічыць свой творчы падлічыць, колькі яго творчая дзейнасць складае гадоў, да, у выніку атрымалася, што калі пісьменнік знаходзіўся ў высылцы, а ён, як і большасць пісьменнікаў маладняка, быў высланы ў 1936 і 49 годах. Гэта 19 гадоў выкінутых жыцця. А кожны год у высылцы лічыўся за 3 гады. У выніку творчы працэс, творчая дзейнасць пісьменніка склала 103 гады. Вось такія цікавыя факты. Пра пісьменніка можна даведацца. У раздзеле «Жыццё і творчасць» вы можаце пазнаёміцца з асноўнымі кнігамі, якія выдаваў пісьменнік. Наступны раздзел – гэта выданне Яна Скрыгана. Дзякуючы таму, што летам у нас быў падпісаны аўтарскі дагавор з Галінай Івановнай Скрыган, мы атрымалі магчымасць размясціць у межах віртуальнага раздзела нашага 8 кніг Яна Скрыгана. Некаторыя кнігі трэба было яшчэ плюс лічбаваць. Такім чынам, у слайдеры гэтага раздзела вы можаце пазнаёміцца з усімі кнігамі, якія прадстаўлены ў фондзе Нацыянальнай бібліятэкі, у тым ліку з гэтымі 8 паўнатэкставымі дакументамі, якія можна спампаваць, не выходзячы з дома, сабе на камп'ютар і карыстацца. Вось прадстаўлены кнігі паўнатэкставыя, з якімі можна пазнаёміцца і ў поўным аб'ёме. На бібліяграфічным запісе, выходзячы на гіперспасылку, вы можаце адкрыць поўны тэкст дакумента і спампаваць сабе. Акрамя гэтага, у слайдеры прадстаўлены кнігі, пераклады самога пісьменніка, а таксама калі Скрыган з'яўляўся перакладчыкам. Но, на жаль, гэта толькі тыя кнігі, якія знаходзяцца ў фондзе Нацыянальнай бібліятэкі. Мы папрацавалі над прыжыццёвым спісам публікацый пісьменніка, якія выходзілі ў перыядычным друку Нацыянальнай бібліятэкі. Усе гэтыя дакументы вывераныя, іх можна заказаць, замовіць і карыстацца імі ў Нацыянальнай бібліятэцы. Акрамя гэтага мы збіралі спіс у зборніках мастацкіх, у якіх таксама публікаваліся творы Яна Скрыгана. Гэта пачынаючы з 1925 года,
вядомы зборнік кніга «Слуцкія паясы», «Слуцкія песняры», якая выйшла ў 1925 годзе. Наступны раздзел – гэта прысвячэнні, крытычныя артыкулы, якія прысвечаны творчасці Яна Скрыгана. Як бачыце, слайдер невялікі. Гэта кнігі і манаграфіі, усяго 3 кнігі. Але ўсе гэтыя кнігі былі ўкладзены і выдадзены пры дапамозе Галіны Івановны Скрыган. Сёння мы прэзентуем, Галіна Івановна пакажа, якая выдатная кніга, ілюстраваны альбом выйшла да 115-годдзя Яна Скрыгана. Дзякуючы гэтаму выданню, якую мы атрымалі летам, яшчэ да таго, як яно трапіла ў Нацыянальную бібліятэцу, нам удалася выкарыстаць фотаздымкі з гэтага альбома, стварыць раздзел ушанавання памяці, звязацца з тымі арганізацыямі, якія былі указаны ў фоталетапісе і якія дапамаглі, прадаставілі нам дакументы для стварэння новага падраздзела. Фотагалерэя. Па традыцыі фотагалерэя ствараецца пры дапамозе нашых партнёраў. Мы апрацоўваем дакументы з фондаў архіва музея літаратуры і мастацтва, з фондаў музея гісторыі беларускай літаратуры. Прадстаўнікі гэтых арганізацый сёння таксама знаходзяцца ў зале. Дзякую ім вялікі за дапамогу. По традыцыі мы сабралі падраздзелы сямейнага альбома, куды ўвайшлі таксама фотаздымкі з фоталетапіса з хатняга архіва Яна Скрыгана. Гэта фотаздымкі групавыя з пісьменнікамі, а таксама вельмі цікавыя падраздзелы, напрыклад, у творчай лабараторыі пісьменніка. Сюды мы сабралі тыя дакументы, якія знаходзіліся ў архіве музеі. Напрыклад, Ян Скрыган, рыхтуючыся і пішучы нейкае апавяданне, мог стварыць некалькі варыянтаў. У архіве музеі знаходзіцца 5 варыянтаў апавядання «Два немцы». Вот у нас размешчаны 2 для азнаямлення. Таксама вельмі цікава будзе заключэнне да рукапіса Петруся Брукі «Калі разліваюцца рэкі», з якім таксама сябраваў Янка Скрыган. Дарэчы, менавіта ён яго і запрасіў у выдавецтва «Белсэм». Наступны падраздзел – лісты і рэчы Яна Скрыгана. Сюды ўвайшло ліставанне, лісты, перапіска Яна Скрыгана з Янкам Брылём, Максімам Танкам, а таксама асобныя рэчы, якія знаходзяцца ў фондах нашых партнёраў. Але ўсё ж такі больш багаты фонд на рэчы і дакументы гісторыка-краязнаўчага музея «Бацькаўшчына», які знаходзіцца ў аграгарадку Камень Капыльскага раёна. Усе гэтыя рэчы, дакументы былі прадастаўлены Галінай Івановнай Скрыган. І гэты музей можа пахваліцца багаццем сваіх фондаў, нават больш багаты ён, чым некаторыя музеі сталіцы. Як вы бачыце, тут можна ўбачыць і даматканыя паясы. Гэта знакамітыя кіёчкі Яна Скрыгана, які выразаў іх сам і дараваў сваім сябрам. Рабочы стол, яго любімая гульня шахматы. І апошні раздзел, пра які я казала, што мы змаглі яго стварыць толькі дзякуючы фотагалерэі, таму што сабраць увесь гэты матэрыял было проста немагчыма без гэтай кнігі. Мы звярнуліся да Капыльскай раённай бібліятэкі, якая прадаставіла нам фотаздымкі сваіх выставак. У Кополі знаходзіцца вуліца Яна Скрыгана. Мы таксама атрымалі лепшай якасці фотаздымкі з гэтай вуліцы. І таксама вельмі актыўная сувязь у нас наладзілася з гісторыка-краязнаўчым музеем «Бацькаўшчына» і яе кіраўніком Ірынай Іосіфаўнай Тагіль, якая, на жаль, сёння не змагла прыехаць і паказаць прэзентацыю, якая сёння прагучыць для вас. Ушаноўваецца памяць Яна Скрыгана не толькі на Беларусі, а таксама ў Эстоніі. У горадзе Ківіілі да 110-годдзя адбывалася мерапрыемства, адзначалася гэта свята. У цэнтры горада Ківіілі знаходзіцца памятны камень з партрэтам Яна Скрыгана. Таксама там знаходзіцца мемарыяльная дошка на доме, у якім з 1949 па 48-49 жыў Янка Скрыган.
Ушаноўваецца памяць пісьменніка і выяўленчым мастацтве. Так, напрыклад, яго сябра Заір Асхур стварыў скульптурны партрэт Яна Скрыгана. Мікола Купава стварыў графічны партрэт. Напрыканцы прэзентацыі сваёй мне хацелася б выказаць вялікую удзячнасць усім удзельнікам нашага праекта. Тым людзям, якія сёння прысутнічаюць ад кожнай арганізацыі. Гэта Светлане Воцінавай, галоўнаму рэдактару часопіса «Маладосць», Віктару Жыбулю, вядучаму навуковаму супрацоўніку архіва музея літаратуры і мастацтва. Вялікі дзякуй усім аддзелам бібліятэкі, якія спрыяюць стварэнню нашага віртуальнага праекта, спрыяюць папулярызацыі яго. Таксама кіраўніцтву бібліятэкі, якое дапамагло, нягледзячы на такі складаны эпідэміялагічнае становішча, ўсё ж такі правесці гэты літаратурны вечар. І, развітваючыся з вамі, мне хацелася б ад імя Ірыны Осіфаўны Тагіль, якая не змагла прыехаць, і ад гісторыка-краязнаўчага музея прадставіць невялічкую прэзентацыю, якую можна пазнаёміцца з тымі рэчамі і дакументамі, якія знаходзяцца ў гэтым музеі. Вялікі дзякуй за ўвагу. І, калі ласка, да прагляду запрашаю. Янка Скрыган, ён пражыў вельмі цікавае, але нялёгкае жыццё. А 19 гадоў, як ужо прагучала раней, былі як бы вырваныя з яго жыцця. Ён быў дважды асуджаны і высланы ў Сібір. Але гэта неад'емная частка яго лёсу, які нібыта ў люстэрцы адлюстроўваўся ў яго творах. На нашай сустрэчы прысутнічае паважаная госця, якая ў сваіх кнігах адкрывае для нас новага Янку Скрыгана. Прадстаўляем слова дачцы пісьменніка Галіне Івановне Скрыган. Калі ласка. Мне вельмі прыемна, што сёння мы сабраліся ў гэтай цудоўнай зале з нагоды 115-годдзя майго бацькі. І з гэтай нагоды я выдала чарговую кнігу, альбом, фотоальбом, які называецца «Фотолетапіс хатняга архіву Яна Скрыгана». Я хочу сказаць, што вялікі дзякуй дарагому Кастусю Алексеевичу, дзе ён, Кастусь Алексеевич, дзякуй вам вялікі за тое, што ўсё, што мы зрабілі, пачынаючы са стагоддзя, ўсё зрабілі дзякуючы вам в цудоўным выдавецтве «Кнігазбор». На чале з галоўным рэдактарам гэтага выдавецтва Кастуся Алексеевичем Цвірка. Гэтая кніжачка такая, просто я скажу, что тут такие звездки, просто эксклюзивные.
Таму што вы, мабыць, ні в адном даведнікі не знойдзеце тое, што ён там расказвае вось, ну, як бы з першых вуснаў. Вось. Ну і потым разбіраючы архів, я смотрю, там лежаць такія конвертики і большего, і меншага памеру. Вось, і калі стала глядзець у гэтыя конвертики, там такія фотаздымкі, і пачынаючы вось з маладніка. І гляджу, там ён стаіць на самом версе, 5-й злева, і в такім кожушку 25-й год, ну, ему 20 гадоў было на гэтым здымку. Ось такое яшчэ багата было бесхмарных планаў. Так, ось, ну і гэтым планам не суджана было і спраўдзіцца, так скажем. Але ему пашанцавала, так будем опять говорить, тому что ён выжыў і напісаў столькі успамінаў пра сваіх сяброў, пра якіх, ну, яны былі, ну, просто, ну, или амаль забытымі, или зусім забытымі, или як. Вось, і калі я стала глядзець гэтыя здымкі, я думаю, ну, трэба з імі нешта тоже рабіць. І вось такім чынам склаўся ў мяне гэты альбом, які назваўся уже фотолетапіс. І вельмі рарытэтнае фота, я лічу, я не ведаю, ці ёсць оно наогул дзе-небудзь. Гэта фота на Цішоўскай пустэчы, называецца. Вось калі ў 30-е гады група пісьменнікаў на чале з Галавачом, там был Змитрок, там было человек 50, там фото есть, вот, ну, кто видел, там 50 человек, огромное фото, а я еще выделила там, где сидит вот, Платон Головач со своим этим узким кругом, где вот люди, ну, какие центр такие являли собой. И вось гэтыя людзі пісалі гісторыю Магілёўскай фабрыкі штучнага шоўку. Вось, і потым тата выдаў цэлую кнігу нарысаў, но з гэтая пара лічыцца, што ён якабы пачынальнік нарыса беларускага. Ну, мабыць, так оно і ёсць. Вось, і вось гэта на Цішоўскай пустэчы, гэта здымак рарытэтны, таму што ён нават у нашым архіве, вось у нашым архіве ён быў ксеракапіраваны, так што невядома, дзе арыгінал. І я вырашыла все гэта выдаць, все гэта сістэматызаваць, все гэта распланаваць і дала, еще хочу сказать, коли будете читать, ну, глядеть этот альбом, то уважливо читайте комментар, потому что комментар я дала вельми подробязный, вельми такі грунтовный. У таты там, ну, было кто, где, коли, а я дала комментар больше поширенный, я дала там историчные некоторые звестки, и огульные звестки, и там некоторые дала из семейного такого архива, дала некоторые звестки, где там растлумачила некоторые там коллизии из асабістага жыцця. Так что вось гэтыя каментары вельмі уважліва читайте, вельмі пільна читайте, каб зразумець все гэта. Тут будзе тады поўнае такое ўражанне. Ну вось такім чынам мы зрабілі гэты альбом. Таксама вось Кастуся Алексеевича. Вось, ну и вот теперь думаю, что робить далей. Ну, что-то будем робить. Вось, ну, мне вельмі прыемна, что вось мы сегодня тут побыли, поговорили, вельмі прыемна. Вось, и я хотела бы сказать, что тата настолько был, ну, скажем, сильным человеком, вот наприканцы, просто мне хочется сказать, настолько сильным человеком, но вы ведаете эти имена, наверное, какие люди, некоторые люди не вытрымлівали.
А тата настолькі быў сильны духам, і відаць, што храм у ягонай душы быў, наверное, са звыш моцнага матэрыялу, таму што не кожны чалавек вось так выйдзе і па ягонай паходке, па ягоным спіне, па ягонай, калі ён ішоў вельмі заўсёды такім франтам, заўсёды ён выглядаў рэспектабельна, што ніколі не скажаш, што чалавек вообще перажыў, да? Ну і не скажаш нават. Вось. Я так думаю, што храм гэты быў са звыш моцнага матэрыялу, і у гэтым храме, наверное, панавалі такія пачуцці, як вера, надзея і любоў. Яны выратавалі яго. Так я думаю. Ну, вось, як удалося, што удалося мне расказаць, вось, вялікі дзякуй за ўвагу. Дзякуй, вялікі дзякуй вам, Галіна Івановна. Ян Скрыган-младшы з музычным прывітаннем да нас. Калі ласка, увага на экран. Добрый день, паважаныя сябры. Мяне зовут Ян Скрыган. Я вітаю ўсіх з нагоды юбілея нашага выдатнага пісьменніка Яна Скрыгана. И сегодня для вас прогучить миниатюра, которая называется «День у листопаде».
Возьмите, коли ласка, а этот буклетик. Видання безпечно займе своє місце у бібліотеці. Безпечно якраз такий візуальний матеріал сьогодні саме вельми потрібний, підтримувати цікавість, важність білоруської літератури. Це дуже хорошо, дозволяє оживити уявлення про автора, про візуальні образи. Великий дякую. А я з задавальненнем зноў звярнуся да цытат з Крыгана. Вельмі важнае для пісьменніка пісаць па-свойму. Гэта ўжо стыль. Быць пісьменнікам найперш трэба ўмець, што сказаць, а вялікім пісьменнікам па-свойму сказаць. Вітаем і запрашаем да мікрафона галоўнага рэдактара выдавецтва «Кнігазбор», аўтара праекта «Беларускі кнігазбор» Кастуся Цвірку. Калі ласка. Ну, про Яна Скрыгана можно говорить много. Я з ним познайомився, як був студентом університету. Там рихтував до видання свою книжку першую. І там у видавецтві «Беларусь» працаваў тады Ян Скрыган, які вярнуўся з ссылкі, і от ён быў рэдактарам в гэтым выдавецтве. Ну, пасля атрымалася так, што я, калі закончыў універсітэт, я не хацеў оставацца ў Мінску, папрасіўся настаўнічаць у Слуцкі раён. Это блізкі мой суседний со Стародаровским. И вот районо это Слуцка накіравала мяне у вёску Трухановичи. Я этой вёски не ведаў, что есть такая вёска. Ну, заехал я до автобусом до Грэска, далей автобус не шел, и трэба мне километров, мусить 10, я ішоў пеша до этих Труханович. Зайшоў туды, до директора, подал документы, и он накіраваў мяне до заўча, и заўч пачаў шукаць месца, где мне можно, значит, ну, место жыхарства такое, на кватэру. Завёл до одной жанчыны. Вот, завёл и говорит: ну, Алексеевна, это вот до вас, разбирайтесь с ним. Вот, и сам пошел. Алексеевна. Вот эта женщина такая высоковатая, тонклявая. Ну, когда мы разговорились, и она подошла до серванта и говорит: а вот книжка моего брата. Я поглядел, Ян Скрыган. Я попал в сям'ю Яна Скрыгана. Вот эта книжка, как раз тут, мусите, нема, такая бордовая, первая книжка, яка вышла после ссылки. Вот. Ну, яна, значит, кватэру нашла у своей дочки. У дочки, в сям'і дочки, и вот я в этой семье и кватаровал, и был наставником. Вот, ну, туды ж, у эту семью приезжал так само Ян Скрыган з Мінска. Он вельми шанаваў и любил свою сестру Ульяну и ее семью. Вот, старейшая его сестра, и он про нее много писал. Вот, ну, про Яна Скрыгана, конечно, можно говорить много. Я хочу сказать, что это один из самых выдатных письменников. Я думаю, каждый из вас, вот, когда читаете некого письменника, вот почитал, поставил на полиции эту книжку, але есть некалькі письменников, до яких хочется звертаться еще раз. До таких письменников я как раз адношу и Яна Скрыгана. Калі вы поглядите его книги,
усе і апавяданні, і нарысы, і ўспаміны у кожным слове вы бачыце пісьменніка, сапраўднага пісьменніка, якая мова ў яго, як ён хораша ўсё это піша. І поэтому я думаю, што яго трэба Яна Скрыгана яшчэ выдаваць. Вот мы з Галінай Івановнай выдалі ў серыі «Беларускі князьбор» яго кніжку, і все равно туды многа не вайшло. І от калі мы паглядзелі яго дзённікі, я вам скажу, дзённікі яны чытаюцца як самы лепшыя, які раман. Вельмі цікавыя і па жыццю цікавыя, і як напісаны яны хораша па-пісьменніцку. І поэтому вельмі крыўдна, што маглі выдаць толькі маленькім тиражом. І поэтому моя прапанова, Галіна Івановна, трэба сабраць яшчэ то, што не выданае, лепшае з таго, што мы ўжо выдалі, і зрабіць яшчэ хорошую такую кнігу Ян Скрыган. Таму што дзённікі павінны увайсці ў гэту кнігу. І дзённікі, некаторыя пісьмы, многа ж пісем у яго не выйшло. Таксама ж это гісторыя праз кожнае пісьмо відаць. І дзённікі шырэй даць. Я думаю, будзе хорошая кніга, яна знойдзе свайго чытача удзячнага. На заключение хочу сказать, что, конечно, я упэўнены, што ўсе творы, якія напісаў Ян Скрыган, дасканалыя, па-сапраўднаму дасканалыя. І адзін з самых дасканалых твораў – гэта дачка Галіна Івановна. Вы паглядзіце, як яна спадчыну, выдае спадчыну, як яна занялася гэтай справай. Это вот прыклад для ўсіх дзяцей пісьменнікаў і сваякоў, як трэба шанаваць гэтых людзей, сапраўдных пісьменнікаў. Так што, Галіна Івановна, далей працаваць. Дякую, Константин Алексеевич. Я хочу запросить до микрофона сябра сям'і Скрыгана, загадчика отдела алежбовки документов Национальной библиотеки Евгена Николаевича Жука. Кали ласка. Спасибо. Спасибо, дорогие друзья, уважаемые гости. Я могу с полной уверенностью сказать, в жизни мне очень повезло, потому что я на своем жизненном пути встречался с замечательными людьми. Так случилось, что в середине 80-х годов мы с Юрием оказались в одном классе, в одной школе, учились, дружили, у нас были общие интересы, мы что-то придумывали, изобретали, ходили друг к другу в гости. Знаете, в рамках классных часов в школе у нас были встречи с интересными людьми. И так получилось, что я сначала познакомился с Анной Михайловной, с женой Ивана Алексеевича. Она на своих встречах очень много интересно рассказывала из своей жизни, из истории нашей страны, тогда, вот, в начале 20 века. И знаете, одновременно с этим по истории, по белорусской литературе 20 века мы начинаем изучать историю белорусского литературного объединения «Молодняк». Открываю учебник, читаю фамилию Ян Скрыган. И вот так вот, понимаете, потрясающе получается в жизни, знакомлюсь с замечательными людьми. Наша дружба крепла. Мы, я скажу, вот Иван Алексеевич и Анна Михайловна, они как бы вот
ну, аккумуляторы, что ли, были, они собирали вокруг себя уже, наверное, новый молодняк. Мы слушали их, мы набирались от них жизненного опыта. Потом, после окончания школы, ненадолго, так на 2 года, одноклассники, мы расстаемся и встречаемся уже в начале 90-х годов. Понимаете, наша дружба, наши встречи вот эти переходят как бы еще на более такой высокий уровень. Ну, пройдены первые испытания в жизни, первые неудачи, подъемы. Вот, и мы уже становимся студентами, курсантами, но дружба наша такая же остается крепкая и стабильная. У нас возникает как бы потребность, традиция, уже встречаемся, ну, раз в 2 недели, это точно, мы приходили в гости и встречались в доме у Ивана Алексеевича. Я его в основном видел за работой в его кабинете, и такая вот у него атмосфера, обстановка, что-то действительно вот, что-то вот мирило всех мирил. А случались такие моменты, что вот одна комната, и как бы вот 3 поколения собиралось. Иван Алексеевич смотрит новости, мы с Юрием, значит, в одном углу, он делает свои чертежи, рисует архитектурные проекты. И в другом конце комнаты Ян-младший со своими друзьями, со своим поколением. А Иван Алексеевич, он смотрит одновременно новости, и, наверное, я вот сейчас вот думаю, анализирую, смотрел, наблюдал за нами, и что-то вот, какие-то себе выводы, наверное, делал. И, ну, здорово, потрясающе было. Анна Михайловна, как связующее вот звено между 3 нашими поколениями. И знаете, вот в такие моменты, мне кажется, что вот сама история, сама литература, сама жизнь как-то вот того времени стояла рядом с нами и помогала нам, ну, как сказать, в жизненной нашей закалке, формировала еще больше наш стержень, понимаете? Есть такая песня у группы «Наутилус». «Правда всегда одна», это сказал фараон. На самом деле, вот сколько нас парней было, у каждого была своя правда, понимаете? Я это чувствую, вот Галина Ивановна чувствует и знает, что моя правда примерно такая же, как у Александра была, у Юры, как у Виталия. Но когда вот мы были вот все вместе, Иван Алексеевич и Анна Михайловна, они как-то, ну, формировали одну действительно правду. Это вот была самая сильная правда в жизни, понимаете? И я хочу сказать спасибо Ивану Алексеевичу, Анне Михайловне, потому что то, что мы стали обыкновенными, нормальными людьми, Александр спасатель стал, Юра архитектор. Хочу подчеркнуть, что я вот только сейчас вот пришла мне мысль в голову. Ян младший, Скриган, тоже замечательный человек, потому что это музыкант уже с мировым именем. Тоже вот музыкант. Виталий стал первоклассный журналист. Слава ученый физик. Ну и много так, наверное, можно продолжать. Поэтому, ну, думаю, что 90% тоже это вот заслуга замечательных людей. Ивана Алексеевича и Анны Михайловны. Спасибо. Ён пісаў у адным з сваіх дзённікаў: «Ой, як хочацца, каб асталося пасля мяне нешта вельмі патрэбнае людзям, каб перадаць ім тыя святыя адчуванні, якімі поўны да радзімы, да роднага краю, да яе лёсу, да ўсяго таго шчаслівага і светлага, чаго ўжо не ўбачу.
але дзеля якога я хачу жыць. Я спадзяюся, што гэтыя адчуванні сёння закранулі і вашыя сэрцы. Вялікі дзякуй усім прысутным, гасцям, арганізатарам праекту. Асаблівае дзякуй Галіне Івановне. Я развітаюсь з вами і да новых сустрэч